што калі б Лукашенко напісаў вам і папрасіў бы яго эвакуяваць з Беларусі, калі б там была небяспека для яго з боку Крамля, напрыклад, які быў алгарытм вашых дзеянняў? Ну, незалежнасці ад таго, які грамадзянін ці грамадзянка да нас звярнуліся, якія пацярпелі ад рэпрэсій, мы бы так ці інакш разглядалі бы гэтую заявку. Аўтаматычна мы нічога не адхіляем, яшчэ раз пацвярджаю гэтыя словы. І для нас вельмі важна, каб усе людзі разумелі, што заўсёды ёсць выйсце. І калі ў 2020 годзе мы дапамагалі былым сілавікам і былым чыноўнікам выходзіць з сістэмы, то ў прынцыпе збольшага ніхто ж не адмаўляе таго, што калі зноў пачнецца нейкае вакно магчымасцяў, гэтыя людзі зноў пайдуць з сістэмы. Ну і будзем глядзець, разглядаць, канешне. Так што калі Александр Рыгорович звернецца да нас, ну это, канешне, будзе нечаканасцю, але ж ну паглядзім, што там за кейс, чым там прыцісняюць яго, якая пагроза. Будзем разглядаць.